Пам-пам-пам. Відік. Короче, нечто апошнія дні у мяне это самае некая навала таксама. Нешта я нават працаваць нормально не магу. Нешта раблю, некуды еду, некуды лячу. Вось перад запісам відзіка бач нават і тут і падаўжальнік паламаўся. Як это ўсё працуе, я не разумею. Ну, это Всё неяк не свой дрот не знайшоў для камеры. Таму подрубіў телефон. Але з мне тэлефона не падабаецца. Ну так. Карацей, адзінае, што якаснае ў відзіку было, это твоя камера. Скончылася. Всё, і тая паламалася канчаткова. Ну так. Дарэчы, не заўважаеш во мне ніякіх зменаў? Так, пачакай. У мяне ж ты ж ведаеш, тут такі інтэрнэт, мне трэба пашырыць і паглядзець. Фіфайн той же, мікрафон той же, навушнікі ты ж, галава ўся такая ж лысая, барада, падаецца такая ж. Майка? Што не так? Я зуб вырваў на тыдні. А дзе ён? Пакажы. Няма. Няма. Я ж яго вырваў. Усё, кончыўся. Всё, я цябе разумеў. Цяпер я сапраўдны дзед. Таму што не столькі зубоў, колькі павінна быць у нармальнага здаровага чалавека. На адзін менш. А можа нават яшчэ на больш будзе менш, калі астатнія таксама павыдзіраюць гэтыя усэмкі. Вось. Цябе ўсе зубы на месцы? Не, у мяне некалькі не на месцы, але так яны ў парадку, в прынцыпе. Просто быў у меня быў такі адрезак часу, калі ну вось так атрымалася, што мне я іх запусціў і мне іх выдралі два. На іх месца можна нешта паставіць, але я Ну, слухай, мне таксама я прыйшоў тут у клініку і дакторка мне просто распісала ўсё, як трэба рабіць. Карацей, спачатку чыстка, потым вырыванне, потым карыес лечым, а потым ставім вам імплант, які будзе каштаваць 7-10 тысяч злотых. Колькі? 70 і 7-10. 10 тысяч злотых — гэта 10-2,5 тысячи баксаў. Я такі... А людзі могуць жыць без зубоў? Я памятаю, у майго дзеда і у бабулі цяпер дакладна ёсць такія спецыяльныя, бялюсенькія, роўненькія. На ноч выклаў вот ось моя маці, ну яна іх не выкладвае рабілі, яна іх называе дзяржаўныя зубы. Ну тыпу, ну у паліклініцы зрабілі ну самыя там танныя, якія там робяць у звычайнай стоматалогіі, то бок нідзе там не па суперплатнай, па нейкай ледзь там не пенсіянерскай нейкай ты самы. Вось яна іх называе дзяржаўныя, то бок не свае, а дзяржаўныя зубы. Вось так. Ну, карацей, я вельмі здзіўся гэтым коштам. Полез глядзець, якія ёсць альтэрнатывы варыянты. І самы танны варыянт просто нічога не ставіць. І он там дзесьці внутры далёка ніхто не бачыць. Ніхто не бачыць, ён табе не трэба. Жаваць можна і астатнімі, то бок можна кашу есці. Кашу можна есці. Чым блага. Кашы, усе гэтыя дабаўкі, ўсё можна рабіць вадкім, піць сабе спакойна і не трэба. Навошта табе гэтыя мясы? Яны яшчэ дарагія. KFC ў блендер закінуў. Усё ў блендер, ну і ўсё выпіў і ўсё. Яно як зайдзе, так і выйдзе. Просто на прасткі праз сябе. Затое адразу без жаваць трэба, потым яшчэ страўнік гэта ўсё пераварваць, разумееш, гэта ж доўгі цэлы працэс. Ну, а так все выпіўся, ўсё добра. Карацей, гэта жудзікі з замежжа, да, якія у вас там самае страшнае, пэўна, што можа быць, гэта калі пачынаюць праблемы з зубамі. Ну так, сапраўды. Ну, але добра, што іх можна на этапе просто вырваў і ты іх больш не бачыш. Дарэчы, гэта вельмі быстро адбываецца. Я думаю, што будзе складаней, даўжэй, як больш балюча, а там прыкладна за хвілін 15 уся працэдура заняла. В прынцыпе, хвілін 15. Ад моманту, калі я сеў, калі мне ўкалолі ўсё, калі выдралі.
Гэта Табе было дзіўна. 15 хвілін выдзіралі зуб, цяпер... А, перад... Ось, знік твой гук некуды твой знік. Цікава, чаму? Мгм. тымі... Ось, Так. Перерываецца крыху, ну так. Цяпер чую, здаецца. Ой, нешта перарываецца. Не ведаю. А ты мяне Ну, чуеш? Я чую цябе так. Я цябе таксама чую зараз. Ну, я сам бачу, што ў мяне нешта не ведаю, нешта, можа, інтэрнэт дурыць галаву, не ведаю. Мгм. Ну, это ж хутар, што тут яшчэ хацець? Так ты ж Імпланты. з'яўляеш, ну. Ну, так я же ўсё роўна тут не такая вялікая хуткасць. Умоўна, там жонка ў гэты момант уключыць YouTube нават на самай нізкай хуткасці, ну, якасці. Мне ж табе трэба, атрымліваецца, карцінку тебе перадаць, ты мне карцінку дасылаеш. І ўсё гэта як бы разам пакрысе ўжо там умоўна Telegram, умоўна я браузер які-небудзь пару сторонак адкрыў і ўсё. І ўжо пачынаюцца прыкалдэсы. Але я ўжо на наступным тыдні буду правяраць антэну новую. Гэта якія вузканакіраваныя будуць антэны. Карацей, у мяне зараз такая тыпу просто скрыня, коробачка. Вось яна шырока, як я зразумеў, шырокадыяпазонная. Яна, ну, такая, ну, яна не благая, яна паляпшае сігнал, але ж нібыта вось гэты вузканакіраваныя нашмат лепш, але яе трэба аж вось нацэліць роўненька на вышку, і тады яна павінна даць лепшую якасці. Вось на наступным тыдні мне дадуць паглядзець, ну, тыпу, патэсціраваць, я патэсцірую, пагляджу, наколькі палепшыцца хуткасць, і калі палепшыцца, тады трэба будзе ўжо набываць сабе такую. А колькі яны каштуюць, ты глядзеў? Я думаю, што лічбы будуць пачынацца ад 200 рублёў мінімум са старта. І гэта, напэўна, самае проста. Я недзе бачу, не нават робіць самапалы там нейкі. Яна выглядае, тыпу, стрыжень асноўны, ідзе такі стрыжень, і на ім металічныя пласціны ад самай вялікай да самай маленькай. І я думаю, што нейкім чын, калі ў Ютубе замарочыцца, я думаю, што можна знайсці, як самому зрабіць вузканакіраваную. Нават калі ўзяць вось гэту маю скрыню, і, можа быць, з яе можна неяк зрабіць. Так што можна залезці ў YouTube і паглядзець. Можа, там ёсць цікавыя варыянты, каб траціць шмат грошай. Ну, цікава, будзем сачыць за... Ну, гэта было бы добра, да, таму што тут з інтэрнэтам прыкалдэсы. Вось зараз, у прынцыпе, больш-менш нармальна. Калі б былі хмары ці ішоў бы дождж, я гэта мы з тобой ўжо записывалі, памятаеш, у мяне тут недзе побач была навальніца, мы 2 ці 3 разы, у мяне просто знікаў цалкам інтэрнэт, і ўсё. Слухай, добра, што мы сёння записываемся, не заўтра, таму што на заўтра, наколькі я ведаю... ну, прынамсі, у нас... У вас вы ж недалёка ад нас, що тут ад вас до нас надзьмуе даволі хутка даляціць. Вось, що яшчэ наконт імплантаў, я нарэшце прайшоў Кіберпанк 2077, колькі гадоў ужо прайшло з моманту рэліза, а я толькі да я дабраўся. Ну, это, я так разумею, твой другая спроба ўсё ж таки. Гэта другая спроба, але ўжо такая грунтоўная, я сеў. Все квесты, ну не ўсе квесты, а асноўную сюжэтку. Так, і там що, зноў узнікаюць ці не? Все добра? Не-не-не, я тебе чую, все добра. У меня просто падалось, мне тут пачала якасць падаць. Усе асноўныя квесты, ну, асноўны сюжэт, незразумела квесты, і нейкія буйныя, якія трапляліся мне. То бок я не рабіў як такого, што аж пыласосіў усю тэрыторыю, рабіў усе квесты, што бачыў, гэтых фіксераў, гэта ўсё... Не, я так не рабіў. І што... Я зразумеў, чаму я ў GTA не гуляў, разумееш, я паглядзеў. Ну, вось таму, што вось гэтыя ўсе квесты, машыны, ездзі туды-сюды, некае нібыта ўсё. Карацей, гэта не маё. Разумееш, типу, ўсё, у Кіберпанку ўсё кайфовую, вельмі там цікавая сюжэтка кінематаграфічная, там розныя сітуацыі, ўсё там закручваецца, але вось калі пачынаецца гэта ездзілка, туды-сюды, мапеды, машыны, едзеш сабе па квесце, тут нейкі нехта тебе нападзе, тут паліцэйскі мне ж не спадабаецца. Да ёкарны бабай, можна я просто даеду па сюжэтцу далей, вы ўсё ад мяне адшэпіцеся. Карацей, такая GTA-шка ў Кіберпанку. І, карацей, чым у цябе закончыўся Кіберпанк? Якую канцоўку атрымаў? Вось, я только хацеў сказаць, што я атрымаў канцоўку, на якую наш ужо агульны таварыш Сярожа сказаў, што
яго аж падкідывала, калі я рабіў гэтыя фінальныя выбары. Ён сказаў, што это самая нудная з канцовак, якія толькі можа быць. І што я цалкам усё неправільна зрабіў. Мне трэба перапрасці. Да, адгадаю, это там, дзе ты просто застрэліўся? Не. Я Я думаю, что мы уже можем спойлерить, не можем конечно. спойлерить. Я выбраў фінал. Мне, па-перше, не спадабаўся варыянт з выборам гэтага Джонни Сильверхенда. Мгм. Па-перше, ён мудак, ну 100% просто мудзень, і типу можна было просто аддаць яму цела. Я такі, та ж зараз, Мгм. ну, яшчэ што мне трэба зарабіць, типу, і адпомсціць за яго камусьці. Што? Дайце ты сваімі праблемамі, куды это самае. Прэч з маёй галавы. Карацей, я не выбіраў шлях там гэтых усіх антыкарпаратаў, гэта вся барацьба з сістэмай. Мгм. Я даверыўся этим расакам, што ён дастануць мне імплант. І мяне забралі на касмічную станцыю, там нейкія даследаванні рабілі, я тыпу выжыў, а потым сказалі, што я ўсё роўна памру, і ў мяне есть выбор, ці яны перанясуць маю свядомасць у базу гэту ну сваю там эту арасакаўскую базу, і тыпу можа быць потым куды-небудзь мяне уторкнуць у якое цела, як я зразумеў, іх там праграма, ці кажуць можаш ляцець на Горизонт. У палёўку. У мыш-палёўку засунуць. Ці это самае, могуць кажуць, можаш ляціць на зямлю, калі хочаш, але табе засталося 6 месяцаў. Я такі, да, на зямлю. Таму ж я говорю, я вам усім не веру. Вы ўсе доктары, вы ўсе падманваеце. Вы ўсе это змова фармацэўтаў. Лекі ад д'ябла, таму адпусціце ў мяне. Я ўпэўнены, што я выжыву. Але самая канцоўка, калі пачаліся гэтыя тытры і там усе відосы запісы, не ведаю, ось астатніх канцоўках гэта ёсць ці не, там записываются караценькія такія і неяк такая некая журба наваліла, так неяк там сумна гэта ўсё рабілася, а мне сказалі потым, што там усё роўна няма нармальных канцовак, добрых, пазітыўных. Я такі, ну і хрэн з ім тады, нармальна. Лера, у мяне была першая канцоўка, дзе я самавыпілюся. Там можна просто, я не памятаю. Так, там было. Я не зразумеў, дзе, у які момант можна збочыць, паляцець там кудысьці, як я гэта ўсё прамінуўся, гэтыя варыянты. Карацей, нейкім чынам дашоў да фіналу, дзе просто падымаешся на гэтыя клінікі па смерці. Не, чакай, як я называю. Я зразумеў, там, дзе ты з місці падымаешся наверх, і яна кажа, я сюды прыходзіла разам з Джекі, ён там тут рабіў свае выбары, і вось ты можаш выбраць таксама тут. Яна яшчэ нейкую таблетку там яшчэ дае. Да. Ну, а таблетка, пэўна, для самазабойства таксама? Не, там наадварот, яе можна якраз такі выкінуць. Гэта таблетка, падаецца, яна дапаможа табе зрабіць апошні такі рывок. Ну, типу, яшчэ цябе крыху на нагах патрымае для таго, каб ты мог ужо зрабіць там адну місію умоўна, вось гэту сюжэтную, нешта там зрабіць, паспець зарабіць. Ці можна, напрыклад, там было гэта таблетку можна было тыпу выкінуць просто. Імаверна, ты нешта такое і выбраў. Ну, і так, я не памятаю, як там дакладна было, потому што я праходзіў гэта ж на рэлізе, але памятаю, што вось ты застрэліўся, і потым ідуць цітры, і табе там звоняць па нам, табе там звоняць усе, з кім ты суваўся, так крыху нават прабівае на слязу. Ну, так, і я такой глядзіў, неяк так затупіўся, сядзіш, глядзіш, і музончык такі нейкі сумны ідзе, і ўсе такія нейкія сумныя гавораць рэчы. Ну як ты там, ну все, мы не ведаем, дзе ты там, калі што, заязджай, ты такі, курва, чаго ж так сумна? Вось, і што, будзем чакаць ад цябе нейкага відэароліка? Ну так, трэба нешта ж вялікае такое хочу зрабіць, больш-менш вялікае, можа, конечно, не такое вялікае, як па Dragon Age, я ўжо, напэўна, на 55 ці колькі там хвілін, я ўжо не здзюжу столькі пра кіберпанк распавесці, але нешта такое больш-менш агляднае, агульнае хочацца зрабіць. Добро, зразумела, будзем тады чакаць. Давай зараз крыху прабяжымся па нашых шоу-ноутах. Іх у нас гэтым разам няшмат, таму што і я ў адпачынку такім невялічкім асабліва ні за чым не сачыў і нічым не хацеў займацца.
Я там не асабліва вось і- дадаў, але не паспеў дадаць гледачам скажу, што у нас тут за гадзіну за паўтары да усе запісваць нейкі пачаліся форс-мажор за форс-мажорам адзін за адным. Віталь там провод не мог знайсці, у мяне інтэрнэт абваліўся, аказалася, я просто не заплаціў, яны абрэзалі мне хуткасць. Клятыя капіталісты, усім грошы. Вось у нашыя так. часы за дзякуй усё можна было, а зараз усім грошы давай. Дарэчы, давай пра капіталістаў пагаворым, таму што Давай. на тыдні стала вядома, што федэральная гандлёвая камісія ЗША яна пачынае разбіральніцтва супраць Adobe, кампаніі, якая адказная за стварэнне фоташопаў і іншых праграмаў, які падсадзілі шмат творчых людзей на сваю іглу вось этого І я на добрага ёй софта. навасцяджу. А ты саскочыў, малайчына, правда заплаціў там нешта, ты казаў. А я заплаціў, але яны мне вярнулі. Якраз такі гэта навіна тычыцца, гэта разбіральніцтва тычыцца таго, як Adobe ставіцца да адмены падпіскі на іх софт. Я ўжо расказваў пра ўвідзіку пра гэта яшчэ калі это было сакавіку красавіку, калі я ўпершыню падпісаўся на фотошоп, таму што ў мяне ўзніклі складанасці з тым, каб яго бясплатна купіць на macOS, і потым як апынулася гэтая падпіска, яна была гэта была гадавая падпіска нібыта ў растэрміноўку. То бок гэтая была не месячная падпіска, я плаціў раз на месяц, а я падпісаўся на гадавую падпіску і кожны месяц нібыта ў растэрміноўку аплачваў гэтую гадавую падпіску. І потым, калі я вырашыў, што трэба скасаваць гэтую падпіску, апынулася, што мне трэба заплаціць 54 еўра. Прытым гэта там, то бок я адзін месяц скарыстаўся, і вось мне яшчэ за некаторы перыяд трэба было даплаціць, калі я адмаўляюсь ад гэтай падпіскі. Для мяне гэта было просто такой вар'яцкай нечаканасцю. Я палез у інтэрнэты гугліць, на Reddit знайшоў варыянт, як ад гэтага ўсяго адмовіцца. Трэба тыпу падпісацца на іншую падпіску, у цябе пачнецца 2-тыднёвы перыяд бясплатнай адмены падпіскі. Тады ты зможаш, табе па-першае вернуць грошы за грошы, якімі ты нібыта не скарыстаўся ў мінулай падпісцы, вернуць на картку. І потым, калі ты адмаўляешся ад гэтай падпіскі, табе вяртаюць усе грошы за гэтую падпіску, там, што ты паспеў заплаціць за адзін месяц. Вось такім вось незвычайнымі рухамі можна адпісацца, лічы, што бясплатна ад гэтага ўсяго. І федэральная гандлёвая камісія ЗША убачыла ў такой методыцы, калі юзер просто не разумее, якім чынам ён яшчэ павінен за тое, каб адпісацца, ён павінен яшчэ даплаціць, убачылі ў гэтым парушэнне усялякіх консюмерс спажывецкіх нормаў. То бок нібыта Photoshop падманвае сваіх карыстальнікаў, ёсць схаваныя зборы, утойванне збораў ёсць падчас, і якое выяўляецца гэтыя зборы ўжо падчас таго, як ты адмаўляешся ад падпіскі. І такім чынам, паказваючы карыстальніку, што калі ён адмовіцца, ён заплаціць там яшчэ 50 еўра умоўных, гэта такая моцны інструмент, каб пакінуць карыстальніка на тваёй пляцоўцы, каб ён адмовіўся ад адмаўлення падпіскі. Ось, скажем так. І гэта добрая навіна, не сказаць, што мы да гэтага прыклалі нейкую руку, але вось у інтэрнэтах пра гэта шмат гаварылі, шмат пісалі, на гэта шмат наракалі, і глядзі ты, для мяне гэта насамрэч дзіўна, што ўсё ж такі амерыканскія чыноўнікі звярнулі на гэта ўвагу, пэўна, былі нейкія для гэтага нагода, магчыма, нейкія пісьмы там пісалі. Ці, магчыма, гэтыя самыя чыноўнікі, яны якраз такі працавалі за Adobe, хто нехта хацеў адпісацца, такі, да што тут робіцца ў вашай гэтай Adobe? Давайте разбяромся. Таму зараз пачнецца нейкае разбіральніцтва, пэўна, потым будзе суд. Не ведаю, наколькі доўга гэта можа зацягнуцца. Прынамсі, магчыма, што Adobe не будзе чакаць нейкага выніка гэтага разбіральніцтва. Яны загадзя зараз прымуць меры да таго, каб змяніць
падыход да сваіх падпісак, але ўсё адное разбіральніцтва будзе і усе тыя карыстальнікі, якія будуць незадаволеныя, хутчэй за ўсё яны нейкім чынам змогуць нават, ну, калі ўсё пойдзе добра, то яны могуць разлічваць нават на нейкую кампенсацыю з боку Adobe, калі амерыканскія чыноўнікі палічаць, што вось гэтая практыка яна была антыспажывецкай і ўвогуле такой непрыгожанькай яна дакладна была. А вось наконт антыспажывецкасці, конечно, тут яшчэ давядзецца разбірацца усялякім юрыстам гэтай самай федэральнай гандлёвай камісіі з гэтым. Вось такая невялічкая навіна, але яна вельмі прыемная. Мінулым разам мы ўжо расказвалі пра Adobe у мінулым выпуску. Там таксама яны не вельмі добра сябе паводзілі, і вось вельмі прыемна, што ёсць нейкая справядлівасць, і за такія канторы таксама бяруцца і іхныя практыкі разглядаюць пад лупай. Я тебе скажу, что у меня подобная была штука. Я нечто поставил себе мобильную программу для вывучэння моў. Нейкая адна з там з гэтых асноўных там 5 тых першых, якія у спісе у плэй-маркеце. Ну і значит, яна там, ну, зразумела, ёсць бясплатная версія, а ёсць, ну, там пашыраная версія, платная ўжо. І ўсё, я захацеў, думаю, ну, возьму сабе. І неяк там так па-дэбільнаму было ўсё напісана. І типу, я так і не зразумеў, там нешта там на per ir, і то не ir, то inmons столькі, і нешта яны там так уже хітра неяк усё напісалі, і што я падумаў, што што ў месяц будзе ось такая сума. За год, за месяц будзе столькі, а за год вы заплаціце столькі-то. Ну, агулам, типу, вось мы як бы паказваем, што вы столькі заплаціце. Я такой, окей, добра, mons, please. One. І вось аказалася, што гэта не монс, а яны просто показалі, што нібыта ў месяц табе атрымаецца. Так я заплаціў за год. З мяне знялі за год там. Не, ну, як бы нельга говорыць, што гэта не шмат. Там 40 з нечым было долараў, але ж мяне знялі, ўсё, карыстайцеся на здароўе. Я так, у сэнсе, алло, я хацеў... А ёсць такая практыка зараз, я таксама на некаторых сайтах заўважаў, табе пішуць, ну, нібыта ёсць 3 варыянты, але ўсе гэтыя 3 варыянты яны ну там ад года аплата. І там типу самы першы варыянт, ну і ва ўсіх напісана будзе колькі гэта ў месяц каштуе. Там типу месяц 12, але насамрэч ты плаціш год, і вось тады табе будзе по 12 у месяц нібыта. Там на 3 гады табе столькі-то, там 5 гадоў яшчэ столькі-то. Вось так уводзяць узманы, калі ты не ўчытаешся, таму што ёсць нешта вельмі на мяжы з махлярствам. Тыпу яны як бы і не падманваюць цябе, але ўтойваюць. Разумееш, як бы так мы не дагаварылі крыху просто. І гэта як бы не зусім, я лічу, правильно, таму што, ну, як і ўсё, ну, яны мне спісалі, што і каму я напішу, куды я напішу. Яны ж як бы ўсё правильно зрабілі, там усё было напісана, калі ласка, ніхто не забараняў не падпісвацца і не плаціць. Дарэчы, толькі што аўстрыйцы забілі палякам, трымаю курсе. А чаго яны так рано гуляюць? Я думаў, яны ў 8 вечара пачнуць. А що, ты хацеў палякаў паглядзець? Ну так, збіраўся. Ну добра. Ну ты глядзі. Карацей, вось, гэта навіна, яна не той, каб супер-пупер навіна, але яна меня зачапіла тым, што ну колькі ж можна вось гэтымі абурэннямі займацца. Ну это ўжо нейкі пераходзяць усе межы. Я патлумач, можа быць, я не прав, можа я нешта не разумею. Карацей, вось Assassin's Creed гэты новы, які Shadows пра япончыкаў. Значит, яны зладзілі такі невялічкі конкурс, і там нешта там можна агучыць, нейкія там дало. Карацей, нібыта чалавек, нейкі там пераможца, можа атрымаць магчымасць паўдзельнічаць у агучцы. Так, нейка там можа яму непіся якога дадуць, ці нейкіх там пару нейкіх там выразаў, нешта сказаць. Вось, і Ubisoft ладзіць такую рэч, вось, можаце паўдзельнічаць, можаце каго агучаць там на прапанаваных мовах, вось, і можаце, тыпу, можаце быць уключаны ў моўную гульню. Абурыліся? Людзі на гэта абурыліся. Абурыліся, ведаеш? Японцаў будуць агучваць не японцы, ці што? Не, абурыліся гэтыя. Тыя, хто займаюцца агучкамі. Ты разумееш? Яны сказалі, што мы за гэта атрымліваем грошы,
А гэтая вот кампанія бясплатна збіраць. паслухай матывацыю. Так, яны бясплатна, ледзь не падманам Мгм. змогуць агучыць свае нейкія там радкі з дапамогай вось такім чынам і не заплаціць ім як там $250 за радок ці $250 за хвіліну. Ну, і нейкая там стаўка Мгм. ёсць. І вось ён абурыўся вось ажно і ўсе як гэта кепска. Я думаю, вы што, зусім ужо там з глузду з'ехалі. Ну, типу, не, калі зусім не вельмі глыбока ў гэта капнуць, можа быць нават можна там неяк пастарацца зразумець абурэнне гэтага чалавека. Вось, але агулам гэта проста шыза ўжо цалкам. Типу, яны даюць магчымасць проста геймерам паўдзельнічаць, ну, твоим голосам агучыцца нейкі персонаж у твоей любимой гульні. Падаецца, ну, гэта вельмі такая, ну, маркетынгавая, нейкая такая сур'ёзная рэч. Вось, а вось людзі незадавольны, кажуць, я, кажа, працую, я за такое атрымліваю грошы, а тут нехта за бесплатна зробіць мою працу. Разумееш? Мгм. Я такі падумаў, давайте, па-першае, разгонім усіх валанцёраў па ўсім свеце, якія выконваюць чыюсьцю працу. Таму што яны робяць гэта, курва, іх бесплатна. Разумееш? Ну, типу, гэта можна да чаго угодно увогуле даколупацца, і гэта я чамусьці палічу, што гэта, ну, просто ўжо нейкая шизоідная ўжо. У людзей ўжо не ведаюць, на што бурыцца. Типу, ведаеш, это ўжо нейкі ўжо новая ступень папулізма, я не ведаю, як гэта называецца, што мне тут святло зрабілася. Калі вось ёсць нейкая кампанія, у яе не самыя добрае рэзюме пра яе, ну, не самыя добрыя меркаванні, тыпу, вось Ubisoft, яна ўсіх маніць, яна самая хрэновая, там не людзі, нейкія адны чэрці працуюць, якія кроў там немаўлят смокчуць, і ўсё гэта такое. То бок, і ўсё, што яны зробяць, усё робіць хрэнова. Это такое ж прадузятае меркаванне, што калі яны ўжо проста прапанавалі людзям нейкім паўдзельніцтву агучцы, значыць, гэтыя клятыя карпарацыі хочуць нажыцца і не патраціць... Колькі там? 1000? 250. Я ж говорю, 250 что-то там было написано, ці то за радок, ці то за сесію, карацей, вось яны все там абураюцца, ну все. Ну, не разумею, ну, сапраўды, гэта крыху, ну, зразумела, гэта маркетынгавая такая цікавая гісторыя, калі ты можаш сваіх фанат можа патрапіць у гульню, пэўна, гэта мы не гуляем, а для кагосьці гэта можа быць, ну, супер важна. З'явіцца ў радку, і я там сумняюся, што гэта будзе нейкая вялікая колькасць гэтых самых радкоў і фразаў. Пэўна, там можа які-небудзь рандомны непіс, ну, зразумела, невядома, як гэта ўсё будзе, але тут у цябе будзе шанс выйграць паездку ў Великабрытанію, там будуць урокі агучвання, і нават, магчыма, станеш персонажам побочнага квеста. А за гэта хто будзе плаціць? А за паездку ў Великабрытанію, за урокі агучвання? Ось ён незадаволены, атрымліваецца, што кагосьці іншых замест яго паклічуць, прывязуць у Великабрытанію, дадуць это самае агучыць, яшчэ можа пакорміць. Ты разумееш? Ён кажа, а мае, а я. І так з гэтымі штучнымі інтэлектамі нас прыціснулі з усіх бакоў, а яшчэ і тут абдзіраюць. Другая справа была б, калі б тут патрабавалася ад карыстальнікаў заплаціць, хто больш заплаціць, то я не зможа прачытаць. Ну, гэта была бы ўжо гісторыя з такім пахам. Ну так, а тут, ну, цалкам нармалёвая маркетынгавая такая стратэгія со сваім кам'юніці нейкім чынам так працаваць, каб ім было цікава і так разыгрываць інтарэс. Цалкам нармальная гісторыя. А вот гэта абурэнне, я ж кажу, тут уже справа тым, што магчыма проста ўжо цягнуць на паверхню у наш інтэрнет уже просто там недзе там на ўзбочы нейкай вёскі нешта напісаў, уже цягнуць, ось, глядзіце, грамадства абурана. Хаця гэта просто нейкі адзін там уже псіхічны які чалавек там просто напісаў і ўсё, ўжо з гэтага ўжо цэлую навіну зрабілі. Ну, вось, карацей, нейкая такая не самая прыемная. Прычым, што я разумею, що карпарацыі кляты, усе хочуць нас без штаноў пакінуць, канешне. Але ж гэта іншы раз. Я, дарэчы, без штаноў прама зараз
так што мяне ўжо калі пакідаць, то будзе небяспечна. Я все ж таки ў штанах 50% нашай вядучых нашай студыі у штанах. Можете не хвалявацца. Так, что я там яшчэ бачу цікавага? Я яшчэ бачу цікава, ты бачыў, што NVIDIA не захапіла першае месца, ці яна захапіла першае месца. Карацей, яна перасягнула зараз я зараз усё вам прачытаю, і это самае ўсё будзе цікава. Значит, NVIDIA пасля закрыцця торгоў у аўторак акцыі кампаніі NVIDIA, якая займаецца, як вы ведаеце, шмат і вытворчасцю графічных чыпаў і сістэм на іх аснове, падаражэлі на некалькі долараў, але гэтага было дастаткова, каб падняць агульны рынкавы кошт фірмы на новую вышыню і замацаваць за сабой званне самай дарагой кампаніі ў свеце. Яна абскакала і Apple, хоць гэта было крыху раней, а цяпер яна яшчэ абскакала і Microsoft. Вось. У цяперашні час кошт вытворцы відэакарт ацэньваецца ў 3 трыльёны 300 мільёнаў долараў. Во. Ну, можешь любую лічбу называть, тут уже просто больше триллионы миллиардов. Больше, чем 500 долларов. Вось, у 2024 годзе кошт яе акцый узляцеў аж на 170%. І зноў NVIDIA перасягнула 3 ксільярды гэтых долараў. Ну гэта мы просто ўжо і гэта да той тэмы, што мы не раз абмяркоўвалі, ты распавядаў пра NVIDIA, што яны добра зарабілі вось на гэтым штучным інтэлекце, на гэтым хайпе, на гэтым усім шызе па гэтаму штучнаму інтэлекту, потому што як ты тлумачыў, да, на іх чыпах, на гэтым усім і вучыцца, і базуецца, і працуе ўся эта штучная багадзельня. Я не супер-пупер гэтым разбіраюся, але я разбіраюся у тым, што NVIDIA зарабіла амаль там пад 200% просто падняліся. Так, зараз добра менавіта вось свае гэтыя серверныя машыны добра прадаюць. Там зразумела, на фоне гэтай залатой ліхаманкі, якая зараз разварочваецца вакол штучнага інтэлекта, вось гэтыя гульнявыя відэакарткі, яны там так ужо так нягледзенька выглядаюць, там зусім маленечкі адсотак ад таго, што яны зарабляюць на штучным інтэлекце, таму што такія вялікія канторы, як Meta, як Google, яны просто там грузавікамі, кантэйнернымі которые плаваюць. Кантэйнеравозы. Кантэйнеравозы, вот, да. Відэакарткавозамі, карацей, закупляюць у іх гэтыя чыпы, гэтыя машыны, на якіх усё навучаецца, і так. Але ёсць вялікае пытаннечка, наколькі доўгім будзе вось гэты калісьці у адзін момант все-таки, ну все, мы ўсё закупілі, хопіць, і яны такія калісьці, пэўна, наадварот зразумеюць, што колькі не закупляй, ты ўжо не зможаш зрабіць нашмат лепш, чым ёсць зараз. Далей ведаеш, такая экспонент. Ну так. Гэта у нас тое, што мы зараз маем са штучным інтэлектам, гэта такі добра прапампаваны Т9, які на ляту падбірае наступнае слова да таго слова, якое ён ужо падабраў і якое ўжо ляжыць у яго памяці. І штучны інтэлект, я не ўпэўнены, што ўсё гэта... Я хутчэй не упэўнены, што немагчыма зрабіць прасунуты штучны інтэлект, вось той, які мы назіраем у фантастыцы. Агульны штучны інтэлект, просто калі маштабіраваць вось гэты падыход з закідваннем усіх ведаў усяго света у чароўную чорную скрыню, якая табе просто выкідвае рандомныя словы, але словы, якія часцей за ўсё сустракаюцца побач адно з адным у тых матэрыялах, на якіх яна навучаецца. То бок штучны інтэлект — это такая версія этой знакамітай малпы, да? Ну так. Якая збольшага так. Клацае па этой клавіатуры. Аднойчы яна як бы надрукуе там умоўна якую-небудзь кнігу. Ну слухай, яна ж зараз друкуе лухту даволі часта.
і калі яшчэ быў GPT-3, я памятаю, гэта яшчэ было да пандэміі, мне здаецца, я памятаю. Ты давай не прапануй, ты просто кажы вехамі, тыпу, да маіх, калі у мяне яшчэ былі валасы і Ну, это сапраўдны вехі. Цяпер новая веха, калі ў мяне былі ўсе зубы, калі яны пачалі рэзка памяншацца іх колькасць. Вось, карацей, пра штучны інтэлект можна гаварыць доўга, і я не думаю, што трэба на гэта марнаваць часу. Паглядзім, як далей пойдуць справы з NVIDIA. Мне цікава, наколькі доўга гэта ўсё утрымаецца, канечне. Слухай, як бы нават не пайшла справа са штучнымі інтэлектамі, ну, заўсёды могуць спакойна пераключыцца на свае відэакарткі. Типу, все-таки зруйнаваўся ўвесь рынок штучных інтэлектаў, усе без трусаў, без штаноў засталіся, а NVIDIA такія, типу, ну, пайшлі відэакарткі рабіць. Ну, просто яны, ведаеш, не будуць ужо зарабляць столькі ж неверагодна шмат, як зараз зарабляюць. Давай цяпер пяройдзем да самай гучнай на гэтым тыдні. Перабіў тебе палякі забілі 1-1. Трымаю ў курсе. Галера. А ты там глядзіш здесь, ці што? Не, ну у мяне тэлеграм, мяне ўсплываюць, не гляджу. І каб я яшчэ глядзеў, ты што, я ж запісываю, у мяне так тут інтэрнэт на саплях вісіць інтэрнэт, я яшчэ бы футбол глядзець. Не, это просто пушы прылятаюць з тэлеграма. Гульні. Гавары, што ты там нешта нагуляў? Я не нагуляў, пра гэта крыху пазней раскажу пра тое, што я пагуляў. А зараз давай пагаворам пра галоўную прэзентацыю на гэтым тыдні, якая, ну, пэўна, можа для некаторых так, людзей я пайшоў абскакаць прэзентацыю Xbox Game Showcase. Гэта Nintendo Direct, які адбыўся, здаецца, у аўторак. Мы яго не стрымілі, таму што мне якраз такі выдзіралі зуб, а Рудзі просто вось такі чалавек, які не ўспрымае Nintendo і гульні. Так а што бы, я бы нават, ну, паказалі бы мне гэтыя мульцікі. Я ні гэтай гульні не ведаю. Ну што скажу, ну, глядзіце, гэта Марыо. Гэта ўсё, што я пра яго магу вам сказаць. Я гуляў яго калісьці 3 гадоў таму. Так, вось тое, што мы зараз бачым на экране, гэта Марыо, новая гульня з серыі Марыо і Луіджы. Дэбютавала гэта новая гульня, якая завецца Mario and Luigi Brothership. Прайшло 9 гадоў з моманту апошняй гульні ў гэтай серыі Mario Luigi, гэта Bowser's Inside Stories. Яна дэбютавала ў 9-м годзе на Nintendo DS. Капец, як даўно. Nintendo DS яшчэ былі жывыя і нават актуальныя, і гульні нават на іх яшчэ выходзілі. Просто з глузду з'ехаць. І перш чым гэта гульня была перавыдадзена з дадатковым контентам і цалкам новай пабочнай гісторыяй на 3DS у 2018 годзе. У Brothership браты кіруюць уласным парусным караблём, каб даследаваць зусім новы свет, усеяны астравамі, і вярнуцца ў грыбное каралеўства. Абодва павінны працаваць разам, выкарыстоўваючы сваю сілу братэрскай любові, каб пераадольваць перашкоды і перамагаць босаў. Гэта даволі цікава, таму што, ну, зразумела, як і шмат якія гульні Nintendo, яе можна гуляць удвох у кауч-каопе, і сама канструкцыя Nintendo Switch, яна дазваляе запускаць такія гульні на адной прыстаўцы, таму што ў цябе кожны з джойконаў гэта асобны, у такім у выпадку каопа гэта асобны геймпад, якім можна падзяліцца. І гэта даволі круто. Зараз, дарэчы, я адчыню в прынцыпе самую прэзентацыю і будзем па ёй праходзіцца. Тут па некаторых найбольш цікавых момантах, напрыклад, як вось гэта Nintendo World Championship NES Edition. Што гэта такое? Гэта набор з NES-аўскіх гульняў, тых гульняў, якія выходзілі на Денді, але гэта не цалкам гульні, а менавіта ўзроўні, некаторыя ўзроўні, якія разлічаны на спідраны, на праходжанне на спідраны, і наколькі хутка вы праходзіце гэты ўзровень, гэта ўсё ўлічваецца ў нейкім сусветным ранкінге, дзе будзе тлумачыцца, што вы там знаходзіцеся на першым месцы ці на 3124 месцы сярод усіх
гульцоў і задрочваючы вось так кожны узровень з гэтых гульняў ад Зельды, якую нам тут прадэманстравалі, да бясконцых гульняў пра Марыё, можна на 0,02 паляпшаць свой вынік, каб узнімацца вышэй у гэтым ранкінгу і дайсці да самай вышыні. Хутчэй за ўсё, гэта будзе штосьці такое цікавае менавіта для тых, хто любіць займацца хуткаснымі праходжаннямі. І у прынцыпе гэта нават можа стаць нейкай дысцыплінай, такой, ведаеш, умоўным контрстрайкам ад Nintendo, калі будуць на розных івентах ахвотных людзей запрашаць у гэта згуляць, паказаць найлепшы вынік і там атрымаць нейкія за гэта ўзнагароды. У Nintendo была, ну, в прынцыпе, яна і зараз ёсць Tetris 999 ці 99, я не памятаю, 99, прынамсі, здаецца. Вось, дзе ты мог гуляць у Tetris, мультиплеер у Tetris, супраць 98 гульцоў астатніх, і нейкім чынам збіваючы, ну, укладваючы гэтая тетраміна і радкі збіваючыя, рабіць падлянкі тым, хто гуляе там з табой у гэтай неверагодна вялікай катцы, ці нейкім чынам там атрымоўваць нейкія бафы. І тут прыкладна будзе штосьці падобнае, тут будзе рэжым на 8 гульцоў онлайн, адна і тая ж арэна, кожны праходзіць яе, і кожны умоўна палова тых, хто гуляе, у каго найлепшы результат, яны праходзяць далей, а палова, якая прадэманстравала найгоршы результат, вынік яна як-то знікае, ось, яна адвальваецца. І такім чынам, тыпу, самага лепшага будуць вызначаць у гэтай гульні. Гэта такі сурвайвал, рэжым на выжыванне. Даволі, ну, цікава. Прынамсі, калі я памятаю Tetris 99, гэта было так, скажем, потненька, і тут, здаецца, таксама можна будзе на чым запацець. Вось. Далей, мне твои гэта яны такія красамоўныя, скажем так. Чаму не, ну, сапраўды можа быць цікава паспаборнічаць. Паспаборнічаць, дакладна, будзе цікава. Вось, што яшчэ прадэманстравалі? Гэта зараз, што вам дэманструецца на экране. Ой, Dragon Quest 3 HD 2D Remake. Гэта... Я лічу, занадта мала абрэвіатур у назве. Так, гэта, карацей, ремейк гульні 2D-шная, якая выходзіла вельмі даўно, але у ремейк зроблены у графічна новым 2D і ў графічна новых гэтых чароўных пікселях. Выглядае часам даволі прыемна, штосьці падобнае да Octopath Traveler, які не памятаю, хто робіць, але таксама на свічы гэта гульня выходзіла вось такім сучасным піксель-арце, у сучасным 2D. Згуляць у такую класіку, пэўна, будзе цікава, але, зразумела ж, гэта ў першую чаргу разлічана на нейкі японскі рынак і на энтузіастаў JRPG. На захадзе я спрабаваў гуляць у Dragon Quest, але апынулася, гэта ўсё ж такі не мая гульня, але ў гэтай гульні ёсць даволі шмат фанатаў. Яшчэ, што цікавае, гэта адбыўся вялікі дадатак да Nintendo Switch Online. Гэта такая подпіска Nintendo Switch'уская, штосьці падобнае да Game Pass'а ці PlayStation Plus'а. І ў гэтай падпісцы атрымоўваеш доступ да магчымасці гуляць у онлайн-гульні Nintendo менавіта. Fortnite, здаецца, можна і так гуляць без яе. Вось. І таксама ў гэтай падпісцы ёсць доступ да класічных гульняў з Game Boy Advance, з Nintendo 64, ну, карцей, з розных старых платформаў самой Nintendo. Вось, у яе тут добавілі гэтым разам The Legend of Zelda A Link to the Past,
і там таксама шматкарыстальніцкае пашырэнне Force Wars, калі ў 4 можна гуляць вось гэту класічную Зельду. Metroid Zero Mission, а таксама N64 Турок з N64 у такую гульню як Турок. Што цікавае, тут з'явіцца Perfect Dark яшчэ у гэтай падпісцы, тая самая Perfect Dark, пра якую мы убачылі рэмейк ці перазагрузку ці рэмейк нейкі, пэўна. Так. А гэтым разам вось будзе у Nintendo Switch Online арыгінальная гульня, як яна выглядала на Nintendo 64, і прынамсі тут нават будзе яшчэ і мультыплеер. Можна будзе ў 4 згуляць у мультыплеер Perfect Dark. Што гэта такое, я ўвогуле не ведаю, але вось цікава, што пакуль Xbox анансавалі, ну не анансавалі, яны ўжо раней гэта анансавалі, але тут вось менавіта прадэманстравалі рэмейк Perfect Dark, то тут мы можам паглядзець на Nintendo Switch, як гэта ўсё выглядала даўным-даўно у старадаўнія часы. Вось, яшчэ такая невялічкая, але важны не рэмейк, а рэмастер. Гэта гульня, якая завецца Donkey Kong Country Returns HD. Вось яна. Гэта таксама даволі старая гульня, ёй ужо 14 гадоў. Упершыню Donkey Kong Country Returns выходзіла на Nintendo Wii. Вось потым быў порт на 3DS, і зараз, не зараз, у наступным годзе, у 2025 мы паглядзім HD-версію гульні, якая выйдзе на Nintendo Switch. Тут, зразумела, падцянуць усялякія тэкстуркі, будзе больш прыемна гэта ўсё гуляцца. Зразумела, што ўжо і Nintendo Switch 2 будзе, можа там і не проста HD, а Full HD гэта ўсё будзе выглядаць. Вось. Ёсць, канешне, толькі адна вялікая праблема, як гэта часта бывае з гульнямі і рэмейкамі, і рэмастарамі гульняў Nintendo. Хоць гэта і HD перавыданне, але, пэўна, яно будзе каштаваць, лічы, што як паўнавартасная гульня новая, таму што Nintendo вельмі цэняць тое, што яны робяць, і за просто так не збіраюцца гэта нікому аддаваць. Што мяне непасрэдна зацікавіла, гэта новая гульня з серыі Super Mario Party Jamboree. Што такое Super Mario Party? Гэта такая настольная гульня на камплюхтары, на Nintendo Switch, у якую вы можете у 4 з сябрамі гуляць за адным тэлевізарам з 4 кантролерамі. Кідаеш кубік, умоўна, ходзіш па вось гэтым клеткам, адбываюцца нейкія падзеі, нейкія там на цябе бафы, дэбафы накладаюцца, збіраеш зорачкі, у каго больш зорачкаў, той выйграў. Кожны круг у цябе атрымоўваюцца, з'яўляюцца міні-гульні, у якіх ты... Міні-гульні гэта, пэўна, самае цікавае, што ёсць у серыі Mario Party, таму што яны вельмі, скажем так, як-то не эксперыментальныя, а вельмі вынаходлівыя. Таму што ў 4 ты звычайна там павінен на нейкай такой умоўна невялічкай карце выжываць, ці не ведаю, там вось такім чынам хадзіць, там пераносіць каго-то, рэзаць нейкую страву, дзякуючы таму, што у джойконаў Nintendo ёсць гэтыя гіра-кантролеры, гіраскутары, не памятаю, гэта называецца. Гіра. Пазабіваў дзед галаву гэтымі словамі сучаснымі. Так. І у гэта вельмі, яно яшчэ такое вельмі рухавае. Ты заўсёды рухаешся, нейкі машаш рукамі, твае суседзі машаць рукамі, і такая вясёлая штука адбываецца. Гучыць не весела. А ёсць гульні, дзе ляжаць трэба на канапе, там вот гэта ўсё. Вось такія я люблю. Ну гэта на Xbox будзе дакладна такія гульні. Вось, яна выходзіць 17 кастрычніка. Калі у вас ёсць сябры, часта збіраеце сябрамі, ці ёсць дзеці, хаця з дзецьмі гэта складаней гуляць, таму што гэта заўсёды будзе драма, калі яны не ўмеюць прайграваць, а вы не ўмееце ім паддавацца. Вось, гэта такая добрая сямейная
партыйная гульня, якая не адзін вечар вам дакладна расфарбуе. Вось яшчэ з такіх партыйных гульняў увогуле Switch гэта найлепшая пляцоўка для таго, каб вось такія рухавыя гульні запускаць. Усё дзякуючы гэтаму джойкону, якім можна размахваць, і сістэма можа разумець яго знаходжанне у прасторы, якім чынам там яе адсочваць. Вось выйдзе таксама Just Dance 2025 Edition. Just Dance выходзіць кожны год, гэта выйдзе, здаецца, у кастрычніку, і тут як бы нічога новага, зразумела, але калі казаць пра экспірыенс свіча, то вось Just Dance яна крыху горш, чым Super Mario Party, але калі вы любіце танчыць і у вас ёсць таксама такія ж рухавыя жвавыя сябры, то для вас гэта можа быць вельмі добрай гульнёй. Там шмат папсовых гучных трэкаў гэтага года. Зразумела ж, шмат і таго, за што давядзецца даплаціць, таму што такая даволі непрыемная мадэль падпісак усялякіх, набыцця песен, але ж тут і зразумела, таму што гэтыя песні яны шмат каштуюць, і артысты просто так іх не хочуць аддаваць. Яны таксама бяруць з гэтага сваю нейкую таксу. Я толькі не зразумеў, што робіць Вольга Бузова на вокладцы гэтага Just Dance у якасці аднаго з галоўных персонажаў. Не пытайся, адкуль я гэта ўсё ведаю. Так. Я не буду гэта каментаваць. Вось наступнае, гэта мы ўжо бачылі, Lego Adventure у сусвеце Horizon. Гэта дэманстравалі нам на State of Play. Таксама яна выйдзе і на свічы. Добрая гульня, якраз-такі зноўку паўтаруся, сямейная, падтрымлівае кауч-кооп у звязку з Nintendo Switch. Увогуле гэта просто супер. З другім Nintendo Switch'ом, пэўна, будзе выглядаць яшчэ лепш. Таксама анансавалі выхад Stray бліжэй дзесьці да святочнага сезону, але калі дэманстравалі ролик гэтага Stray, што важна заўважыць, Nintendo не намагаецца нейкім чынам падмануць і паказаць відарыс лепш, чым ён насамрэч будзе на кансолі. І калі яны дэманстравалі вось Stray, то тут заўважна, наколькі такая даволі спрасцелая, конечно, графіка. Ну так, паспрасцеўшая ў параўнанні з тым, што было на іншых кансолях. Але ўжо до конца гэтага года можна будзе згуляць у Stray на Nintendo Switch. Яшчэ Nintendo Switch гэта якраз таки, мне падаецца, тая платформа, дзе вось Stray, вось якраз як дзеці ў школу. Вось якраз для такіх платформ яна вельмі добра падыходзіць. Так, магчыма. Вельмі незвычайная, незвычайная, нечаканая для мяне гульня Tales of Shire The Lord of the Rings Game. Гэта умоўна штосьці кшталту вясёлай фермы, але у свеце уладара пярсцёнкаў, дзе ты можаш за хоббіта... Як гэта называецца? Cozy Games? Не? Ну, штосьці такое, так. Штосьці типу Cozy Games, цих усіх Animal Crossing, ось такога вясёлых фермаў, дзе ты можаш свой рыбачыць, агарод нейкі там сабе разбіць, сад падтрымліваць, прыгажосці, запрашаць, гатаваць ежу і запрашаць іншых хоббітаў далучыцца да твайго сніданка. Адбіць нас голову мы будзем? Не ведаю. Гендальф будзе прыходзіць таксама. Вось до конца 2024 года гэта гульня выйдзе, калі ёсць фанаты такога і уладара пярсцёнкаў, калі вось гэтыя дзве нейкія такія, ведаеш, скрыжоўваюцца, як мне падаецца, даволі нескрыжоўваемыя рэчы, але... Ой, не, я так не думаю.
Чаму ну тыпу тым каму падабаецца фэнтэзі і тым каму падабаюцца козі геймс гэта не ладно зараз нейкі сексізмы пайдуць я памаўчу Вось нечаканы анонс гэта новая The Legend of Zelda так дзе я нешта новае вось так вось кожны год па The Legend of Zelda я гэта не перажыву The Legend of Zelda глобальныя сістэмы скончыліся 100%, 110 уже ставіць пэўна The Legend of Zelda Echoes of Wisdom гэта будзе 2D гульня ну все это ж не тая Зельда ты і думаеш чаму нідзе не напісалі што Зельду новую думаю нешта ну як это так я амінуў падробка нейкая ну яна зразумела вось гэты стыль ён натхняецца рэмейкам здаецца Link to the Past дарэчы гэта быў рэмейк які там некалькі гадоў таму выходзіў на свічы таксама строй гульні але самае галоўнае што пасля многіх гадоў ролі другой скрыпкі пасля лінка у яе уласнай франшызе The Legend of Zelda яна называецца гэтай восенню прынцэса Зельда нарэшце атрымае уласную відэагульню то бок гэтым разам мы будзем гуляць не за лінка як гэта ва ўсіх гульнях The Legend of Zelda серыі мы робім мы будзем непасрэдна гуляць за саму прынцэсу Зельду таму што лінк ну знік яго засмактала ў нешта невядомае Вось это будзе вельмі цяжка па-першае для вялікай колькасці геймераў было адкрыццём тое што у гульні пра Зельду гуляеш не за Зельду з'явіцца гульня хлопчыка завуць не Зельда а лінк так і тое ж зараз з'явіцца гульня у якой называецца Зельда у якой ты будзеш гуляць за Зельду потым ты уключыш іншую гульду Зельда і будзеш гуляць не за Зельду все-таки што адбываецца Вось, што тут адбываецца пасля таго як Генан это антаганіст усіх серый зразумела як ёсць лінк ёсць Зельда ёсць Генан супраць якога яны ўвесь час ваююць Вось Зельда засталася адная пакінутая на волю лёсу і каб змагацца з пошчамі монстраў якія абрынуліся на Хайрул гэта каралеўства свет у якім яны існуюць у яе з'явіцца незвычайная зброя гэта вось такі трыжэзл трырод ён там завецца ў арыгінале род не род вось гэты жэзл і вось гэта нешта што побач з ёй будзе летаць нейкая такая магічная істота незвычайным чынам падышлі да гэтай гульні распрацоўшчыкі таму што у прынцыпе было б нечакана пэўна калі б Зельда просто хадзіла б з мячом ці з якім-небудзь лукам і расстрэльвала там усіх гэтых монстраў з дапамогай гэтага жэзла яна зможа капіраваць рабіць рэхі прадметаў некаторых у сусвеце то бок і з дапамогай гэтых прадметаў ці падарожнічаць перамяшчацца па ўзроўні там сталы на сталы накладваць ці нават рабіць рэхі розных монстраў і гэтымі монстрамі каб гэтыя монстры адзін з адным змагаліся вось тут яна да прыкладу квадратныя нейкія ваду кубічную ваду на гэта самае накалдавала тут яна накалдавала дрэўца каб прайсці ну карацей гэта падобна крыху падобна да таго што мы ўбачылі у апошняй вялікай з Legend of Zelda таму што там таксама можна было крафціць штосьці тут толькі не зусім крафціць тут мы можам тых монстраў якіх мы забілі ці просто нейкія прадметы ствараць выглядае прынамсі цікава улічваючы як добра Nintendo умее рабіць нейкія пазлы галаваломкі ў сусвеце і які такі абшырны інструментарый дае для таго каб гэта ўсё вырашаць то падаецца гэта можа быць нават даволі цікава гуляцца вось гэта адзін з галоўных анонсаў
выставы. Яшчэ будзе нейкі, ну-ка, Так. ну-ка. Так, Мы апошні ўсе анонс, зацікаўлены. тое, што нам прадэманстравалі, гэта Metroid Prime 4 Beyond. Nintendo нарэшце падзялілася кадрамі геймплея гэтай гульні. У гульні даволі складаны лёс, таму што ўпершыню яе анансавалі ў 2017 годзе. Роўна 7 гадоў таму, таксама гэта быў чэрвень, 7 гадоў, ну так, 7 гадоў. І тады нам прадэманстравалі толькі лагатып гульні. У студзені 19 года Nintendo выйшаў нехта з топ-менеджераў Nintendo, у ногі ўсім пакланіўся, сказаў: прабачце нас, нам няма чаго паказаць пра Metroid Prime 4, таму што мы вырашылі перазагрузіць гульню, перазагрузіць распрацоўку. І за перазапуск узяліся распрацоўшчыкі арыгінальнай Metroid Prime Retro Studios. Вось, у гэтым зараз кароткім відэа, якое паказалі падчас прэзентацыі, ну, прадэманстравалі прынамсі класічны, тое, што можна назваць класічным метроідам, з вось гэтай камерай, якая на адным нейкім суперніку замацоўваецца, і ты там страляеш, носіся. Я, дарэчы, у шутер гэты метроіда не гуляў, таму тут Metroid Prime менавіта. Таму што ёсць метроіды, якія, прынамсі, метроідванія, якія стваралі гэты жанр, а ёсць Metroid Prime, дзе гэта ўжо 3D-шны умоўна шутан. Вось, да рэлізу прыйдзецца пачакаць, ён адбудзецца ў 2025 годзе. Канкрэтнай даты няма, але пэўна ёсць верагоднасць, што гэта будзе рэлізны тайтл для Nintendo Switch 2. Так што чакаем, калі даведаемся пра дату выхаду Nintendo Switch 2, і тады, прынамсі, можна чакаць, што тады ж выйдзе і Metroid Prime 4 Beyond. Вось, для фанатаў Nintendo гэта была даволі такая вялікая прэзентацыя, незвычайных шмат нечакана гульняў прадэманстравалі. Для сябе я адзначу, як ужо зразумела, Mario Party, The Legend of Zelda, вось гэтую новую. Адзначыў таксама у што можна згуляць, гэта Mario і Luigi Brotherhood. Карацей, шмат такіх цікавостак, якія выйдуць ужо ў другой палавіне гэтага года. Таксама Metroid Prime 4, якая выйдзе у наступным годзе. Вось, прэзентацыя была даволі цікавай і шмат чаго цікавага паказалі. Будзе у ва што згуляць, канешне, калі магчыма на скідках, на зніжках, калі яны ўвогуле калісьці будуць, але вось, верасень, прынамсі, дзякуючы Зельдзе, якая, нагадаю, выйдзе, калі яна выйдзе, The Legend of Zelda 26 верасня. Верасень будзе такі даволі насычаны, там пачатак верасня, наколькі я памятаю, і яго канец. Вось, гэта пакуль што ўсё, што тычыцца... Я думаю, што ад Nintendo можна тады адразу перайти да сапраўдных гульняў. Ну, давай, пераходзь. Давай. Ніякіх пытанняў. Гуляйце. Галоўнае, каб атрымлівалі асалоду. Неважна, на чым вы гуляеце і ў што. І нікога не слухайце. Галоўнае, каб клей не нюхалі. Вось так. Ось, правильно. Слухай, там Shadow of the Earth 3 выйшла. Ну, вось я і хацеў перайсці да яе. Давай перайдзем. Зможаш пра яе сказаць? А што тут дадаць, як кажуць? Я таксама вось толькі што паглядзеў онлайн пікавы, вось пікавы. Ну, пакуль што не перасягнулі, але гэта яшчэ і, як бы, ну, пэўна, не лічы выхадныя, правильно? Гэта яшчэ 5 пятніца. Так што ў гэтай гульні ўсё яшчэ наперадзе, калі ўсе нарэшце дабяруцца. Не, чакай. Так, пікавы онлайн быў 953. Ну, так. То бок, не пакуль што рэлізны. Ну так, можа, ніхто не ўсе адразу зразумелі, пра што ідзе гаворка. Да, то мы такі ўжо пайшлі адразу па справах. Да, Elden Ring, вельмі вядомай вялікай гульні ад From Software, выйшла вялікая
ну сапраўдна вялікая, велізэрная DLC Shadow of the Earth 3, то бок тень дрэва Эрт, ці пад ценню там на дрэва Эрт. Вось выйшла вялікая DLC, і вось якраз сёння для вас гэта было учора, 21 числа, увесь свет там дрыжэў, усе чакалі. Я мне не ведаю, мне ў твиттере толькі ўсё і траплялася пра гэта, правда, там адзін пост пра лайкаеш, ўсё панеслася. Ну все роўно, як бы там як бы не было, шмат мемаў, жартаў, усе чакалі. Гэта колькі мемаў было. Мне пісалі, што там такі момант, што доступ у новую лакацыю, яна сапраўды вялікая, там вялікая лакацыя, вялікае сюжэтнае дапаўненне, новыя босы, новая зброя, там шмат чаго яны дадалі. Вось, і для таго, каб потрапіць у гэту новую лакацыю, там трэба забіць аднаго боса сур'ёзнага. Мох. Вось, і ён такі даволі непрыемны, у яго там падаецца праклён гэтай крыві, ну не там не такой дэбаф вельмі непрыемны ён можа накідваць, калі не падрыхтавацца да гэтага і не атрымаць там ці то пярсцёнак нейкі, ну карацей нешта, што дапаможа ад гэтага праклёну пазбавіцца. Вось. І яго трэба было забіць, а забіла-то яго мала, 40% чалавек толькі по факце, і таму прям перад выхадам DLC, гэта я распавядаў у наших гульнявых навінах на канале Відзік, што ветэраны Elden Ring гэты тыдзень перад выхадам DLC кінуліся ў онлайн дапамагаць усім, хто толькі можа дапамагаць забіваць гэтага мога, потому што ну сапраўды такі, ведаеш, босс, які мог папіць крыві. І тым более правильно адзначылі ў твиттере, що мало того, што я яго яшчэ забіць паспрабую, ты яшчэ паспрабуй знайсці. Ну, я калі праходзіў Elden Ring, я скажу, што я не адразу яго знаю, я ведаў, што ён там, я нават ведаў, што ён у той лакацыі гэты хрен ёсць, але я так вось сходу я яго не знайшоў, так просто там не знайсці. Да гэтага, дарэчы, смешны момант, ну як забаўны, што Міядзакі лічыць, што Elden Ring гэта гульня, якую можна прайсці, як ён казаў, мы рабілі гульню, якую можна прайсці без гайдаў. Вось, я як чалавек, які прагуляў Elden Ring, я скажу, што немагчыма. Мне падаецца, гэта ну, можа, адзін на пару 10 там па сотен тысяч чалавек гэта зможа прайсці гэтую гульню без гайдаў, там уже там ну столькі рэчаў, якія ну настолькі невідавочныя. Я адразу вспомніў там напрыклад, для перахода у одну вялікую лакацыю для таго, каб трапіць у сталіцу, там ёсць такі пад'ёмнік, і каб яго актываваць гэты пад'ёмнік, трэба знайсці падаецца 2 часткі там, ну нейкая там ці медальёны, ну карацей нейкіх 2 квест-ітема. Дзе гэтыя квест-ітемы? А Бог іх ведае. Ну то бок іх настолькі Бог іх ведае, дзе яны, што магчыма яны недзе там сустракаецца інфармацыя пра іх, можа быць нават где-то, але Elden Ring на сам сабе, ну ты ж ведаеш, там такая карта, што ты паспрабуеш яшчэ мало того, што гэтай часткі знайсці, ты паспрабуеш знайсці падказкі, дзе ляжаць гэтыя штукі. Як гэта без гайдаў можна, тому што я такі палез у інтэрнэт шукаць, і я бачу, яны там просто ну настолькі ў розных месцах, недзе там так далёка ад гэтага месца, што ну каб просто на іх натрапіць, каб просто іх знайсці, гэта канешне трэба, я не ведаю, колькі там гадзін трэба ў гэтай гульні правесці. Карацей, без гайдаў я ўсё ж таки лічу, гэта вельмі складана да таго, што таго мога ты яшчэ паспрабуй знайсці, так што не дзіва, што 40% толькі забіла. Это вялікая была праблема, што яго просто не бачылі. Вось вялікае дапаўненне, яно сюжэтнае, там будзе новы супербосс накшталт Маленіі, таксама тыпу нейкі, які будзе вырві срака, вырві вока, які патрэпіць людзям нервы. Вось. Сюжэтна, зразумела, уже крыху пазней уже будуць нейкія там спойлеры, нейкая інфармацыя пра дакладней, што там сюжэтна адбываецца. Вось.
Але ж наколькі я зразумеў, гэта датычна, ну зразумеў, калі гэта мог, значит гэта датычна Мікелы, таго самага брата Маленіі, які хварэе там на эту хваробу, таксама як і Маленія. Ён там вельмі нямоглы, ён не ходзіць, не варушыцца, падаецца, ён там не памерлы у самой Elden Ring, мог яго захоўвае, ён, падаецца, нават хацеў здзейсніць з ім нейкія, як мне падаецца, некага сексуальнага характару дзеяння. Імаверна, нешта там такія былі. Інфармацыя, ці то ён у яго ўкахаўся, ці проста вырашыў. Що хочеш, гульня тронуў, гэта ж усё ж таки Мартин дапамагаў пісаць, так што не дзіўна, што там такое можа быць. Ты бачыў колькі дзясятак сотак? Гэта мы не будзем каментаваць. Ну так, гэта там ужо пішуць хвалебныя гэты усе тэксты, што неймаверна проста ніхто яшчэ не гулялі, але ухваляем, вось ужо сотак панатыкалі. Я все ж таки думаю, що трэба крыху пагуляць для перад, хаця гэта ж усё ж таки робіцца ўжо па папярэдніх праходжаннях, это все ж таки журналістам даюць раней пагуляць. Ну, бачыце, самі можаце ўбачыць IGN 100, Геймскіні, паняцця не маю, хто гэта такі, але яны таксама сотку уляпілі. Ось як бачыце, соткі. Ну, можам зрабіць выснову, што гэтым DLC гульню не сапсавалі мінімум. Ну так. Імаверна, там сапраўды дадалі столькі ўсяго, што усе ў захапленні. Вось зараз пікавы онлайн дасягнуў, але ён уже пакрысе абвальваецца 700, колькі там, 750? 40. 740. Ну вось. 740 тысяч чалавек. Ну слухай, для дадатка 740 чалавек, это просто нейкі... Гэта выдатны паказчык, улічваючы, што сама гульня, як вы бачыце, 950 тысяч сабрала у рэліз, хоць і чакалі колькі гадоў, усе кінуліся адначасова гуляць, а тут DLC і ўжо 740. Так што, імаверна, на гэтых выхадных будзем чакаць, падбірацца будзе мінімум да гэтага пікавага онлайна. Усе паўсюль пішуць. Ты вырашыў адпачыць ад... Так, не, я не гатовы. Я сапраўды, я паглядзеў, мы у тэлеграме, я скідываў апошні вось гэты трэйлер, у тэлеграме Відзіка я скідываў апошні трэйлер, які яны выпусцілі, перад рэлізным, як он там, лаунч, правильно называецца. Я паглядзеў гэтых усіх босаў, і я ж фізічна адчуў, мяне ж так аж ператузанула ад гэтага ўсяго, я як сабе уявіў гэтыя зноў бойкі, гэты бег да босаў, гэта бясконцае гэта паміранне і аб'еўся. Гэта вось трэба, гэту траўму трэба перажыць, нейкія прарабіць гэту траўму, папрацаваць над ёй, даць год, 2-3 напаўнення такой трэба, каб гэта ўсё зацягнуліся, раны загоіліся, і толькі пасля гэтага, імаверна, можна будзе паспрабаваць. А так, канешне, усім я 100% раю. Пэўна, што горш гульню не зрабілі, калі Elden Ring вам спадабалася, калі вы гулялі, безумоўна, знайдзіце час і паспрабуйце. Я думаю, што вы без нас ведалі, што і выходзіць. Я думаю, што калі хацелі бы ўжо сабе недзе там пазначылі ў спіс жаданага, ці ўжо набылі, ўжо гуляйце, і можаце нават нам уже напісаць у каментарыях, як вам. Так, я думаю, усе дарослыя. Так, все дарослі. Так. Слухай, добра, давай тады адыдзем ад таго, што адбываецца з Elden Ring'ам. Я на тыдні ж, у прынцыпе, быў на мінулым тыдні. Быў фестываль дэмак у Стыме. Таму я палез, напампаваў сабе 100-500 мільярдаў дэмак. Згуляў, можа, у якіх 5 з гэтых дэмак. Але у той, што згуляў, слухай, галоўна, што згуляў. Яны ўсе прыкладна там ад 30 хвілін да 2 гадзін па працягласці былі. Гэта тая працягласць, якая нас ужо задавальняе ў нашым узросце. Не 5 хвілін і добра. І ўсю ноч мучыцца не трэба, ўжо не на той узрост падкутваць. Карацей,
што я згуляў? Па-першае, гэта Hollywood Animal, яна зараз у вас на экранах. Гэта гульня ад беларускай калісьці студыі Віпі. Не ведаю зараз, як яны лічацца, беларускай ці не. Здаецца, яны ўжо не ў Беларусі і знаходзіцца іх штаб-кватэра на Кіпры дзесьці. Яны ў свой час зрабілі This is the Police. Магчыма, памятаеш такую гульню. Гэта умоўна менеджер паліцейскага участка з сюжэтнай часткай нейкай. То бок вы там усялякіх паліцейскіх сержантаў выпраўлялі на заданні па горадзе гойсаць. Была такая стратэгічная карта. І яшчэ паралельна разварочваліся нейкія падзеі у выглядзе навелы, штосьці такое красей. Ці тэкставага квеста. Можна нават так загошыць. Вось, цяпер VP робяць Hollywood Animal. Гэта такая часткова гульня тайкун, дзе ты будуеш элементы галівудскай кінастудыі, займаешся менеджментам рэсурсаў, апгрэйдам будынкаў, прапампоўкай рэжысёраў, сцэнарыстаў, актораў, кампазітараў, монтажораў і так далей. Дзеянне адбываецца на пачатку вялікай дэпрэсіі ў Штатах, перахода ад нямога кіно да гаваркога кіно. І я, слухай, заліп тут прынамсі на гадзіны 4 заліпшы. На жаль, гульня абмежаваная, я так зразумеў, дэмка па часе, таму што я не паспеў да нейкага лагічнага завяршэння дайсці, яна неяк рэзка абарвалася, што тыпу заходзь, ну вось пагуляў, заходзь пазней, дадавай у вішліст зараз. Вось, што трэба рабіць? У нас ёсць сцэнарысты рознай якасці, на пачатку даволі такія паршывенькія, там на 2, на 3. І гэтыя сцэнарысты, мы прымушаем іх пісаць розныя сцэнарыі па заданых намі умоўна ключавых словах. Крытэрыях, да. Тыпу, дзе месца, дзе адбываецца дзеянне. Там амерыканскі невялічкі горад, дзікі захад, нейкае казачнае каралеўства, там яшчэ штосьці. Вось, там ты абіраеш пратаганіст, кім будзе, ці ён каўбой, ці ён дэтэктыў, ці ён чалавек у пошуках шчасця, ці штосьці яшчэ такое. Выбіраеш, хто будзе яго антаганістам, выбіраеш умоўна, што адбываецца вакол чаго уся завязка, ці якую-небудзь там, гэта можа быць ці нейкі сайдкік, ці нейкая безадказная любоў, ці штосьці такога. Нейкія падзеі, якія там адбываюцца, і фінал гэтага фільма. Яны там некалькі месяцаў пішуць сцэнар. Ён выходзіць нейкай там умоўнай якасці, яму даецца адзнака тэатральная, як там мастацкая адзнака і адзнака умоўна гледачоў. І потым з гэтай адзнакай на розных этапах стварэння фільма адбываюцца пературбацыі. У залежнасці ад таго, ці добры рэжысёр у цябе, ці дрэнны аператар, акторы якога ўзроўню. На этапе перадпрадакшана, прадакшана, постпрадакшана, падрыхтоўкі да пракату. Ну, падрыхтоўка да пракату там ужо не ўплывае на адзнакі. Але ўсё вось гэта залежыць ад таго, наколькі добрыя ў цябе на ўсіх гэтых этапах сядзяць чувакі ў чувіхі. І калі ў цябе там ёсць сцэнар на 9,9 балаў і па мастацкай этой адзнацы і па глядацкай, то праходзячы праз усе гэтыя вось этапы на пачатку гульні, яна дзесьці апускаецца да 5,5. То бок сцэнар быў на 10. Потым аператар аднарукі. Ну, вось прыкладна так. Асвятляльнікі п'яныя. Вось там здараюцца розныя, ну, у кожнага актора, прынамсі дакладна, ёсць розны набор спецыфічных навыкаў. Хтосьці алкаголік, хтосьці там наркаман, хтосьці лічыць сябе зоркай, і з імі падчас здымкаў, падчас прадакшна можа адбывацца розная
херня. Вось так. А з адным маім акторам ён просто напіўся і голы поўзаў па вуліцы. І тыпу за гэтага глядацкі рэйтынг ён панізіўся, але мне падаецца, што наадварот павінна было. Наадварот, Але гэта 20 амерыканскія 20 там пэўна ўсё было крыху не так да гэтага адносіліся. Вось, карацей, 4 гадзіны праляцелі даволі хутка. Я там прасадзіў амаль увесь бюджэт гэтай студыі, што ў мяне быў там 5 мільёнаў, і нічога так добрага і не зняў. На адным фільме просто вылецеў у мінус такі заўважны. Якая жыццёвая гульня. Цяжка, даволі цяжка гэта аказвалася. І вось падавалася, я толькі-толькі зняў нешта добрае, і там 30 дзён да старту пракату, і ў гэты момант абрубілі мне дэмку, я так не змог адчуць гэтыя асалоды. Зразумець, ці намацаў я вось гэта правільны падыход да ўсяго гэтага. Вось, ва ўсялякім разе гульню не толькі праз тое, што робяць беларусы, чакаем. Калі яна выйдзе, пакуль што невядома, наколькі я памятаю, нейкай дакладнай даты рэлізу яе пакуль што няма. Дэмка мне спадабалася, буду чакаць, што зробяць на рэлізе, у вішліст дадаў, спадзяюся, хутка выйдзе. Наступная гульня, у якую я пагуляў у дэмку, гэта Drillcore. Умоўна, слухай, я не ведаю, як гэтыя жанры называюцца. Tower Defense крыху можна гэта назваць, яшчэ неяк. Карацей, у цябе ёсць фірма, якая займаецца тым, што бурыць углыб планеты шахты, каб запусціць туды паглыбей ядро, якое гэтую планету умоўна распаліць і дасць ёй другое жыццё. Тыпу, калі ваша планета замярзае, выклікайце нас, мы вам тут это самае закінем свежае ядро і будзеце жыць, пажываць. Вось, ёсць шахцёры, которые просто бураць розныя квадрацікі, збіраюць нейкі карысны лут з гэтых квадрацікаў. Вы можете штосьці строіць з гэтага луту, ці на самой пляцоўцы, на этой платформе, якая бурэннем займаецца непасрэдным, ці там вышэй знаходзяцца розныя турэлькі, якія абараняюць у начны час вас, калі на вас налятаюць дрэнныя жыхары гэтай планеты, якія хочуць вас забіць. Вось, і гэтых турэлек трэба побольш наставіць, каб гэтыя монстры, пачвары не падарвалі ядро, якое вы прынамсі вязіце у глыб гэтай планеты. Гульня такая заліпальная, ёсць такі мікраменеджмент, калі ты паказваеш сваім шахцёрам, якія тайлы непасрэдна, якія квадраты непасрэдна трэба бурыць, калі ты абіраеш, колькі ў цябе будзе шахцёраў, колькі ў цябе будзе тых, хто пераносіць усе гэтыя штукі, калі там нейкім будаўніцтвам на платформе займайся, яна дае табе там бафы, ну не бафы, ці нейкія дадатковыя магчымасці па адстрэлу ад монстраў, ці па зборы рэсурсаў, разбурэнню вось гэтых карацей, нейкіх базальтавых пародаў. Вось, ну, даволі прыемная гульня, будзе залежаць ад таго, колькі яна будзе каштаваць на рэлізе. Я б яе нават узяў і яшчэ крыху больш пагуляў, такая менеджерская, мяне такое цікавіць, мне было у яе прыемна пагуляць. Пагуляў толькі пакуль што адну планету, там, здаецца, яе толькі адну і можна пагуляць, і застаўся задавалёны. Вось, а чым не застаўся задавалёны, гэта дэмкай гульні Tiny Glade. Гэта штосьці з разраду гэтых Cozy Games, калі ты просто займаешься будаўніцтвам. Тут даволі такая цікавая сістэма гэтага будаўніцтва. Яе можна назваць некай працэдурнай генерыруемай, ці што. Ты просто указваеш, што табе трэба, і водзіш гэтым па карце, па кавалачку карты, які табе далі. Тут у дэмцы ён быў, ну, увогуле маленечкі, просто вось гэты кружочак белым пазначаны. За яго нельга было выйсці далей. Але ты там бярэш, да прыкладу, вось зараз ён просто ставіць нейкі дом, і ты далей яго можаш варочаць, памяншаць, павялічваць. Тут аўтаматам дадаюцца, змяняюцца там
дзе дзверы будуць знаходзіцца, таму што дарожка вядзе менавіта сюды, дакладней ты паставіў дом, а там ужо была сцежка да яго, і таму тут павінны быць дзверы. Ну, прыгожа вакенцы выглядае. нейкія там так дадаеш, башні можаш пабудаваць нейкім чынам, гэта адно на адно так наслойваць, і у канцы у цябе атрымоўваецца вось такі замак. Гэта не я зразумела рабіў, у мяне атрымалася нейкая просто херня, але там 30 хвілін выдаткаў не разабраўся дакладна. Вось гэта ўсё можна потым фатаграфаваць, рабіць прыгожыя скриншоты, і я так разумею, выкладваць у соцсетках. Чым больш тут займацца, я не ведаю. Не, ну просто будаваць это не цікава, дзе геймплей. Ну так. Ну вось гэтым, в прынцыпе, ўсё абмяжоўваецца. Ты просто будуеш і потым робіш фотаздымачкі прыгожыя. На гэтым канец. Вось, гэта тое, што я пагуляў, тое, што мяне збольшага зацікавіла. Hollywood Animal усім параю да яе прыглядзецца, усім фанатам якіх-небудзь тайкунаў ці стратэгій, сімулятараў. Даволі выглядае цікава. Давайце ў віш-ліст, падтрымайце нашых распрацоўшчыкаў. Я глядзеў на LinkedIn, там, здаецца, шмат беларусаў працуе ў гэтай VP-студыі. Так што не абходзьце хлопцаў бокам. Вось. Гэта, прынамсі, ўсё, што я хацеў расказаць пра дэмкі. Ну, я ні ў што не гуляў. Вось так. Ну, апроч Я кіберпанка. хацеў... Ну, апроч кіберпанка, так. Там... Што я хацеў толькі гульнявых навінах я вам распавядаў пра боже, як он называется, Steel. Зараз секундочку, дайте мне хвіліночку, я вам дадам. Я распавядаў вам пра одну гульню жахі, што выйшла 18 числа. Still Wakes the Deep. Still Wakes the Deep. Так, я хацеў просто адзначыць, што забыў вам сказаць, што яна ёсць яшчэ ў Game Pass, так што можете сабе цалкам спакойна яе там паглядзець. Вось, па водгуках, правда, кажуць, што атмасфера вельмі добрая, а вось з геймплеем ёсць пытаннічкі. Тыпу, што яго там не тое, каб супер багата. Вось, а і больш і ўсё, напэўна. Из того, что... Я-то что я ж кажу, кіберпанк гуляў, усё. Мы абмяркоўвалі, я не памятаю, мы гэта ў відзіку абмяркоўвалі. Не, мы гэта не ў відзіку абмяркоўвалі. Мы гэта абмяркоўвалі на адной з прэзентацый, якую мы ўладзілі ў лайф. Мы з табой абмяркоўвалі, што глядзелі хадзюкоў апошніх. Ну так. І што, ты даглядзеў ці не? Я не памятаю. Можа, яны выходзілі, я там забіў 4 серыі нейкія паглядзеў. Іх там, прынамсі, здаецца, усяго 6. Так, 6. Так. Ну, вось не памятаю. Па праўдзе кажучы. Карацей, я паглядзеў 3. Душила. Калі ніхто не разумее, гэта хадзюкі, ну, это мерчакі Walking Dead, але адгалінавання у боквіл пра Мішон і пра Рыка. Калі памятаеце, у апошнім сезоне, давайте я вам зараз спойлераў накідаю страшэнных, хаця не думаю, што вы даляціце 13 сезона. То бок, што вы за вычварэнец такі, што дойдзе да гэтага. Там, тыпу, Рык на верталёце ў апошнім сезоне, ён, тыпу, ляцеў некуды, туды, у захад сонца. Вось. І у гэтым серыяле, які у боквіл, значыцца, Мішон, а у іх же там каханне, дзеці з гэтым Рыкам, яна выпраўляецца на пушкі свайго каханага. Вось. Катя кажа, не дай бог. Мы разам глядзелі. Вось яна адказае, яна выпраўляецца за сваім каханым, а той каханы, значыцца, намагаецца усяляку збегчы з горада, у якім ён апынуўся. Гэта тыпу такое месца, дзе людзі намагаюцца зладзіць некае такое больш-менш нейкую цывілізацыю, некае цывільнае жыццё, там са святлом, з тэлебачаннем, з тэхнікай, з аховай, з арміяй, ну, карацей, са спецслужбамі. Так, спецслужбамі, іх там жыве, ліць там не десяткамі тысяч чалавек у гэтым вялікім горадзе.
іх там галоўнае правіла тое, што сакрэтнасць, ніхто не павінен ведаць пра гэты горад. 10 тысяч человек. Так просто, конечно, это все робіцца, ну. Так, все у іх там проста, і тыпу ўсё робіцца вельмі проста, што ніхто толь не можа выйсці. І таму ніхто не даведаецца пра існаванне велізарнага горада, і таму што яго ніхто не можа выйсці. Ну, так, вось у іх логіцы гэта працуе. Па логіцы сцэнарыстаў Walking Dead. Ну і вось, значыцца, і Рык усё намагаецца адтуль збегчы, і вось яны адно да аднаго ўсё цягнуцца, і потым іх сцежкі перасякаюцца, і там такі пачынаецца... Там цэлы ватакатабельны завод, эту вату катаюць туды-сюды по гэтым экране. Ой, процьма нелагічных момантаў, нелагічных дыялогаў гэтых по 15-20 хвілін, якіх ты просто слухаеш і не разумееш, навошта вось гэта, у прынцыпе, гэта сюды гэты дыялогі уставлялі. Карацей, я 3 серыі паглядзелі, потым быў перапынак, і жонка кажа, давай даглядзім, давай дадзім шанец яшчэ адзін. Так, і вось мы ляглі глядзець 4-ю серыю. Я глядзеў. Я цярпеў. Я все, я не могу. Я пайшоў гуляць. Глядзі без мяне, ну тому что гэта просто немагчыма. Так что калі у вас ёсць нейкія надзеі на тое, што гэта штосьці змянілася, і што гэты новы сезон унесе нейкія новыя змены і цікавосткі у параўнанні з апошнімі Walking Dead'амі, у мяне для вас хреновыя навіны. Там нічога не змянілася, так што можете не марнаваць свой час і гэтую нудоту не глядзець. Вось. Ну і все, я футбол толькі больш глядзеў. Все, больш нічого цікавага я не паглядзеў. Які матч табе больш запомніўся з астатняга? Турцыя-Грузія. Вельмі цікавы быў матч. Ну, таму што грузіны... гэта я зноў-такі, гэта мы не відзіку абмяркоўвалі, гэта я стрыміў кіберпанк, і у нас там прамое ўключэнне паўгадзіны пра футбол размаўлялі. Карацей, Турцыя-Грузія, таму што грузіны вось гэта усе як ісландцы ў свой час. Яны не перамаглі, яны прайгралі там 1-3, прычым што трэці яны прапусцілі таму на апошняй хвіліне, таму што ўся каманда пайшла на кутавы, і нават і галкіпер пайшоў туды, карацей, і атрымалі ў пустую браму мяч. Вось. Нават гэты гол быў уже не крыўдны, таму што так ужо біліся. Вось вельмі прыемна назіраць за камандамі, якія самааддана гуляюць, якія вось прям касцьмі, вось бачна, што ў іх там прафесіяналізм не на 100%, але жаданне гуляць, жаданне забіваць, жаданне бегчы наперад, парадаваць сваіх аматараў, гэта, канешне, у іх было вялікі мех з сабой. І гэта было прыемна назіраць. Все, усім вялікі на гэтым дзякуй. Націскайце лайкі, падабайкі. Не забывайце пісаць каментарыі. І чакаем вас на прагляд гульнявых навін у аўторак. І, канешне же, прыходзьце і глядзіце асноўнае шоу «Відзік». Все, ўсіх абдымаем. Дзякуй, бывайце.